кніжкі мае датычаць пакалення майго, якое цяпер ужо адыходзіць. А кніжкі мае гэта літаратура. А літаратура заўсёды ёсць праўдзівая. Бо калі не праўдзівая, ну то не літаратура. А праўда заўсёды горкая, непрыемная. І таму людзі праўды не любяць. Жыцця не ўдаецца апланаваць. Я, калі быў яшчэ малады, то думаў жыць так, як апланаваў. Гэта значыць, я апланаваў быць механікам, а пасля хацеў быць слёсарам. Я наогул не думаў быць пісьменнікам. Я нават не ведаў, што існуюць людзі, якія займаюцца літаратурай. Я існую у двух мовах. Для мяне ёсць мовай роднаю беларуская, бо гэта мова маёй душы. Я ў ёй нарадзіўся, а выхаваўся, дарастаў у мове польскай. І таму мне і польская мова, і беларуская ёсць мовы роўныя сабе. Я часта думаю на двух мовах. Раз по-польску, раз по-беларуску, і не заўважаю таго. Польская мова, напэўна, ёсць мовай набытай, пасля ўжо. Хоць мова не ёсць вызначальнікам нацыі. Беларусам я стаў толькі дзякуючы Беластоку. Беласток мне усвядоміў, што я не паляк, што я не католік, што я беларус. Бо, як добра вядома, нацыю, народ стварае горад, ніколі вёска. Вёска не стварае народу. Я быў у вайну і зараз па вайне быў адзін у маткі, таму што бацька быў у нямецкай неволі. Вярнуўся пасля ўжо. Сваё дзяцінства запамятаў як дзяцінства сіраты. Я жыў са сваёй маці і бабуляй.
І гэта былі 40-е гады. Свой інтэлект, сваё развіццё як чалавека адбывалася пад уплывам маёй маці. Моя маці Александра Грыка мела амбіцыі інтэлектуалісткі, чытала кніжкі. І гэтым яна зацікавіла мяне. Усе былі свае, тутэйшыя. І гаварылі на мове беларускай, але ім это не рабіла розніцы. Калі у мяне запыталі, ці ты паляк ці беларус, то я не ведаў аб тым. У нас і не было ані палякаў, ані беларусаў. Былі свае. Бацькі мае, яны, напэўна, чулі, што ёсць беларусы, але ім гэта не мела значэння. Было як бы непатрэбнае. Беларусы, беларусы, хай будзе. По вайне жылося вельмі добра. Недзе так да 48-го году. Пакуль не паявіліся гэтыя камуністы. Мой выезд у Беласток вучыцца далей тэхнікум быў вельмі драматычны. Я памятаю, ехаў яшчэ з сынам суседа нашага на фурманцы. Памятаю, што мы ехалі усю ноч цераз лясы. Гэта быў 49-й год. Яшчэ тады чулася у лесе выстрелы. Яшчэ былі, пэўна, нейкія партызаны. Ехалі усю ноч у Беласток. Я памятаю, што было мне вельмі сумна. Мне слёзы каціліся з вачэй. Той час, калі я яшчэ быў, канчаў школу, тэхніку, але ўжо я часта хадзіў у кнігарні, што ў кнігарнях тых ёсць кніжкі рускія, то я ведаў, але не спадзяваўся, што ёсць кніжкі на беларускай мове. Я нават не чуў, што такія могуць быць. Для мяне это было дзіва вялікае. Можна сказаць, што шок. І тады я в Беластоку, дзякуючы дому Карпукоў, я пазнаёміўся з некалькімі асобамі, якія пераканалі мяне або ўсвядомілі, што я беларус. Гэта былі людзі, якія ўжо былі начытанымі у беларускай літаратуры.
гэтыя людзі зрабілі на мне найбольшае ўражанне. Яны, можна сказаць, выхавалі мяне на беларуса. Мяне адразу запраглі у работу. Пачаў той жа сакратар редакції Михась Боровик даваць мне тэксты на польскай мове, каб перакласці іх на беларускую мову. Бо ніхто тады, акрамя мяне, не ўмеў пісаць па-беларуску. Ніхто. Я адзін толькі. І як я пісаў, пэўна, кепска, але пісаў. У тыднёвіку Ніва ўсё было мала і мала тэкстаў. І той шэф Валкавіцкі рабіў нарады і ўсё гаварыў: хлопцы, давайце тэксты. Пішыце, як даеце рады. На польскай мове, хай будзе на польскай, то тут Вера і Сакрат перакладуць на беларускую мову. І першым журналістам, першым аўтарам Нівы стаў я, бо напісаў такое сентыментальнае апавяданне пад тытулам, пад загалоўкам «Гнілое ў здаровым». Гэта было апавяданне аб тым, як алкаголік перастаў піць і стаў акуратным чалавекам. У Ніве я пісаў тэксцікі, апавяданні, страшэнна наіўныя, дзіка надуманыя і ў тым стылі. Шэф ахвотна гэтыя мае трыяды публікаваў, бо тады чытач быў іншы, чым цяпер. Я не думаў, што я патрэбны ўладзе як сышчык, які будзе пісаць даносы на актывістаў беларускай культуры. А вярбунак мяне адбыўся летом 58-го году. Памятаю, запрасілі ў гатэль «Крышталь», які ёсць цяпер. І сказалі, што шукаюць добра сарыентаванага ў беларускай культуры чалавека, які будзе ім дапамагаць абараняць беларускае таварыства і абараняць Ніву. Бо яны не маюць добрай арыентацыі ў беларускай культуры і просяць мяне аб дапамогу. А каб выглядала так, што каб я пасля не меў да іх жалю, то я павінен напісаць ім
короткую заяву, что згодны я допомагать для службы бяспекі добраахвотна, не под прыбусам, а добраахвотна. Наивность. Молодый человек, молодые тойдуны заиграли на моих амбициях, что я оказался вельми важным для улады. Я памятаю, что это сталося недзе так на весну, май, чэрвень 70-го году. І я зайшоў да яго на кватэру, самавольна так, і сказаў, што я ўжо маю даволі, мне гэта вельмі не падабаецца, я, беларус, і я собі выпрашаў, такія заданні. І той Янкоўскі, сказаў мне, каб я не навараўся, спакойна, але я ўжо психічна не мог сцярпець гэта Янкоўскага, я ўжо не даваў рады. Я як бы выратаваўся. Я не спадзяваўся яшчэ тады, што мяне пачнуць праследаваць у 70-м годзе як элемент непрыхільны ўладзе. Называли меня антисоциалистом. Я фактично не имел уже стабильной работы. Улада меня не любила, як я дзе знайшоў работу, а яны даведаліся, то выгоняли. Для меня это цяжкія ўспаміны. Я, як расказваю аб тым, то мне робіцца і недобра. Прыйшоў нейкі момант, што я не мог не пісаць. У 62-м годзе я перажыў шок, які, памятаю па сёння. Гэта быў шок ад прачытанай кніжкі Ізака Бабля «Адэскія апавяданні». Я тады зразумеў, што гэтая Адэса Бабля вельмі падобная на мае крынкі. Я раптам адкрыў, што гэта ёсць жыццё. І тады я пачаў пісаць так званыя мініатюры, кароткія апавяданні. Тады я появіўся як аўтар. Калі думаць аб сваёй творчасці, то успамінаюцца такія кніжкі, як напісаныя мною па-польску «Доліна пэўна лёсу» або аповесць, напісаная па-беларуску «Самасей». І яшчэ адна кніжка такая тоўстая, больш так абдумана. Гэта «Сцяна», з тым, што Самасей ёсць нашмат лепшы ад сцяны. Хоць сцяна таксама і ўзятая з майго лёсу. Гэта быў лёс чалавека, які не падабаўся ўладам. Аўтар, то гэта чалавечы лёс. Ён як бы не стараўся быць так званым аб'ектыўным, то заўсёды будзе пісаць паводле свайго лёсу, паводле сваёй дасведчанасці, паводле таго, як ён адчуваў, як яму адбывалася ў жыцці.
маё дасведчанне ёсць такое, што літаратура можа быць толькі універсальная, толькі міжнародная, толькі еўрапейская. Не можа быць літаратуры аднае вёскі ці аднаго рэгіёну. Але рэгіён ці мясцовасць ёсць падставаю сапраўднай літаратуры. У мяне тэкст мусіць быць напісаны рукою, мусіць быць перажыты, мусіць быць ад душы. Калі я хацеў або думаў пісаць нешта ад сябе або для сябе, або іначай яшчэ кажучы, для вечнасці, то я пісаў вельмі марудна, вельмі памалу, вельмі цяжка мне давалася слова, але я пісаў ад сэрца. Усё зрабіць мне не ўдалося, не хапіла часу. І я маю намер напісаць яшчэ адну кніжку, невялікую кніжку адну. І у маім выпадку заўсёды існуе такая пераконанасць, што напішу найважнейшую кніжку, тую, якой мне не ўдалося яшчэ напісаць. І мне часам сніцца, я часам маю сон, што пішу такую кніжку, пачынаюся рана, як бы маю гатовую канцэпцыю, але рана мне гэта канцэпцыя знікае. Я раптам не магу нават успомніць, што мне снілася, але ведаю, што снілася надта важнае. Я так падумаў сабе, што ўжо час напісаць аб крынках, дзякуючы якім я адкрыў свет. Я стаўся гэтым Сакратам Яновічам.